Добрый вечар, паважанае спадарства, усіх, хто нас глядзіце зараз у прамым эфіры, хто будзе пераглядаць потым. Сёння 17 сакавіка 2026 года, 21 гадзіна 33 хвіліны па мінскім часе, па СЭТ адпаведна 19:34 ўжо. Гэта адкрытае, чацвёртае адкрытае пасяджэнне выбарчай камісіі, і мы яго пачынаем. Старшыня пасяджэння Алена Прыходзька, гэта я, і я агучу імёны прысутных на пасяджэнні чальцоў камісіі і таксама запрошанага госця на гэтае пасяджэнне. Сёння на пасяджэнні прысутствуюць сябры камісіі Алена Жылачкіна-Жываглот, Дмітрый Фурманаў і я, Алена Прыходзька. Таксама на пасяджэнне запрошаны спікер каардынацыйнай рады Артём Брухан, таму што мы сёння будзем разглядаць пытанні, якія тычацца непасрэдна выбарчага працэса, і адказы на іх залежаць не толькі ад нас, але і ад партнёраў, з якімі мы гэтыя выбары праводзім. Нагадаю, што пасяджэнне праводзіцца публічна праз відэаканферэнц-сувязь. Ход пасяджэння фіксуецца сакратаром камісіі ў адпаведным пратаколе, які потым размяшчаецца на сайце каардынацыйнай рады, і запіс гэтага пасяджэння застаецца на YouTube-канале каардынацыйнай рады. Я зараз абвешчу, што ў нас сёння на парадку адкрытага пасяджэння. Першае пытанне – гэта разгляд просьбы запыта Сергея Шалыгіна, задаволенай рашэннем камісіі ад 9 сакавіка па яго скарзе. Нагадаю, тады у яго ў запыце было 3 пытання. Па 2 пытаннях камісія вырашыла адмовіць. Одно пытанне было задаволена, таму разгляд пераносіцца на сёння. Другое пытанне – гэта прапанова Пятра Маркелова аб ініцыяванні дыскусіі з тэхнічным правайдерам. Гэта пытанне таксама смежнае і выцікае з першага, але мы яго разглядаем асобна, таму што гэтая прапанова была агучана, і за яе таксама прагаласавалі сябры камісіі, таму яна выносіцца асобным пытаннем. Так, Алена піша, што Ярослаў да нас просіцца, калі ласка, запусціце сябра камісіі. Я пока працягну, ці пачакаем. Працягваю, окей. Так, трэцяе пытанне – гэта заява ад Сержука Дубіны на імя камісіі. Яна таксама тычыцца пытанняў розных магчымасцей галасаваць. Выбачайце, калі ласка, спадарства, Ярослав Бекіш піша, што яго не пускаюць. Хто хосціць, запусціце, калі ласка, чалавека на пасяджэнне. Заява ад Сержука Дубіны, яна таксама тычыцца выбарчага працэса, яна будзе зачытана. У ёй спадар Дубіна не прасіў там прымаць нейкіх рашэнняў, галасаваць па гэтай заяве не будзем, але разглядаць і адказваць на пытанні, якія вельмі хвалююць беларусаў і сябраў камісіі, канешне, будзем. Чацвёртае пытанне – гэта заява ад былых палітзняволеных на зніжэнне гендэрнай квоты. Гэта заява паступіла на паштовую скрыню выбарчай камісіі. Мы яе зачытаем і распавядзем, як мы адказалі, чаму. І апошняе пытанне – гэта папярэдняя рэгістрацыя выбарчага суб'екта «Еўрапейскі выбар». Скажыце, калі ласка, калегі, ўсё ж такі штосьці ў нас Зміцер, можа, ты дашлеш, прадублюеш Ярославу спасылку, таму што нейкая тут, можа, ён не па той спасылкі заходзіць, таму што хост піша, што ён зайсці не можа, а Ярослав піша, што яго не пускаюць. Ты вядзі пасяджэнне, мы вырашым пытанне. Так, дзякуй вялікі ўсім. Скажыце, калі ласка, калегі, па агучанай мной павесткі, ці ёсць у каго якія пытанні ці удакладненні?
Калі пытанняў удакладненняў няма, то можам пераходзіць непасрэдна да першага пытання. Гэта разгляд просьбы Сергея Шалыгіна у задаволенай часткі. Зачытаю. Зачытаю, як непасрэдна літаральна гучала просьба спадара Шалыгіна. Пры немагчымасці рэалізаваць дадзеныя правы беларусаў, даць магчымасць прагаласаваць грамадзянаў Беларусі на выбарах у каардынацыйную раду праз індывідуальную верыфікацыю, калі чалавек яшчэ не мае віду на жыхарства, даць магчымасць прагаласаваць грамадзянам Беларусі на выбарах у каардынацыйную раду праз верыфікацыю па віду жыхарства, разглядзець магчымасць пераносу выбараў да моманту рэалізацыі такой магчымасці для ўсіх грамадзян. На той момант за задавальнення гэтай просьбы было аддано 3 галасы: Ярослав Бекіш, Алена Жылачкіна, Дмітрый Фурманаў. Таму гэтая просьба была задаволена і зараз выносіцца на разгляд. Скажыце, калі ласка, калегі, хтосьці хоча з вас выказацца зараз, ці я магу працягнуць па дадзеным пытанні дакладаць з таго, што мы ўжо зрабілі, каб разумець, якой логікай мы кіруемся. Ці ёсць у каго заўвагі ці дадаткі па гэтай часткі? Не, няма, можна працягваць. Няма таксама. Скажыце, да нас Ярослав Бекіш далучыўся, так? Я не памыляюся? Не далучыўся. Я просто бачу, что читаю, потому что, калі ласка, калі ён далучыцца, я не заўважу, то дайце знак, потому что трэба гэты момант зафіксаваць і агучыць, што сябра прысутнічае на пасяджэнні. Калі заўваг няма, то мы можам працягваць, і я працягну дакладаць па гэтай часткі. Пасля таго, як гэтая просьба была задаволена, чальцы камісіі грунтоўна падышлі да разгляду гэтага пытання, і мы правялі адпаведныя кансультацыі. Нагадаю, што палажэнне аб выбарах дазваляе сябрам камісіі запытваць экспертызу у вонкавых экспертаў па пытаннях, якія тычацца электаральнага працэса. Таму за гэты час мы правялі кансультацыі з Паўлам Ліберам па тэхнічнай часткі. На гэтай кансультацыі таксама Артём Брухан прысутнічаў, які сёння на пасяджэнні. Перад тым, як правесці кансультацыю тэхнічную, мы яшчэ запыталі кансультацыю юрыдычную. У нас быў сазвон для сяброў камісіі з юрыстам, які непасрэдна займаецца афармленнем фіксацыі і дапамогай тым беларусам, якія былі прымусова дэпартаваны з Беларусі па палітычных прычынах. І па гэтых жа прычынах яны маюць патрэбу ў легалізацыі. І галоўнае наше пытанне было да гэтага чалавека. Бачу руку, Ярослав, зараз скончу і дам выказацца. У нас было 3 пытанні па сутнасці да юрыста. Першае пытанне: ці вядомы нейкія лічбы, статыстыка, ці з яго уласнага досведа колькасць людзей, якія менавіта гэта уразлівая група, палітзняволеныя, якія прымусова дэпартаваны з Беларусі, яны без пашпартоў. Другое пытанне у нас было да юрыста: як доўга можа цягнуцца афармленне дакументаў для людзей, якія у нейкім такім выпадку засталіся без пашпартоў. І трэцяе пытанне было для яго: як да незацікаўленай асобы, незацікаўленага юрыста, ці мае камісія права пераносіць даты выбараў на гэтай падставе. Вось гэтыя 3 пытанні. Да нас далучыўся Ярослав Бекіш, як я сказала, я гэта канстатую і фіксую. Ярослав, у цябе ёсць рука, ты хочаш выказацца, калі ласка, давай. Я просто хотел повітацца и сказать, что я мог долучиться. Привітанне. Мы пачулі. Алена, а ты? Я не пачула, але окей. Вітаўся, Ярослав. Усё добра. Ён не хацеў выказвацца.
Окей, все, гэта памылка. Так, дзякуй. Тады рухаемся. І яшчэ, апроч таго, што мы правялі кансультацыі з юрыстам, з Паўлам Ліберам, яшчэ таксама мы зрабілі запыт у каардынацыйную раду з пытаннем аб магчымай легалізацыі трактоўкі у гэтым непасрэдна спрэчным пытанні, якое можа там нейкім чынам неяк дваяка трактавацца. Вось менавіта для гэтага мы запрасілі Арцёма Брухана. Калі вы не супраць, я, можа, пачну з пачатку з юрыдычнай высновы, з таго, што было агучана з Паўлам Ліберам, ці, можа, пачнем з каардынацыйнай рады. Якія прапановы будуць тут, спадарства? Координаційна рада прийшла, Артем Брухан. Почнемо з координаційної ради. Чекаємо. Тады окей, ну, можа, так і ёсць. Можа, калі што, чалавека не затрымліваць. Вось, давайте пачнем з вас, Артём. Артём, на імя каардынацыйнай рады камісія накіроўвала запыт. Дзякуй вялікі за тое, што вы аператыўна адрэагавалі і адказалі. Давайте вы ўжо тады патлумачыце, якога кшталту гэта быў запыт, які вы далі адказ і менавіта чаму. Дзякуй. Дзякуй вялікі за запрашэнне, паважаная старшыня камісіі, паважаная выбарчая камісія. У нас сапраўды даволі актыўны тыдзень кансультацый быў на розных узроўнях з рознымі актарамі і з рознымі арганізацыямі. Магчыма, я адразу папярэдне магу сказаць, што у нас як у каардынацыйнай рады па выніках вось гэтых запытаў, дыскусій таксама была праведзена кансультацыя з беларускім пашпартным цэнтрам. Яго працу курыруе аб'яднаны пераходны кабінет, і зараз вядуцца кансультацыі наконт патэнцыйнай магчымасці бясплатнай выдачы пашпартоў Новай Беларусі палітзняволеным, у якіх няма пашпарта. Я думаю, што афіцыйная камунікацыя будзе менавіта на каналах аб'яднанага пераходнага кабінета, але гэта тэма абмяркоўваецца, дыскутуецца, то бок тыя людзі, у якіх складаная такая вельмі сітуацыя, права прагаласаваць, ім будзе забяспечана нават без вось гэтай дадатковай, як кажуць, пошліны пры набыцці пашпарта. Я спадзяюся, гэта рашэнне будзе прынята аб'яднаным пераходным кабінетам. Гэта вось такая, можа, папярэдняя навіна. Што тычыцца менавіта запыта, які паступіў у каардынацыйную раду ад камісіі. Запыт утрымліваў запыт на легальнае тлумачэнне пункта 9.3, пункта 9 палажэння аб выбарах у каардынацыйную раду, на чым будавалася прыняццё рашэння каардынацыйнай рады менавіта ў гэтым пункце, чаму было прынята рашэнне правядзення галасавання праз лічбавую платформу, чаму менавіта праз лічбавую платформу абумоўлена верыфікацыя выбаршчыкаў, і ці ёсць, ці закладалася ў гэтае палажэнне норма пра тое, каб выбарчая камісія магла праводзіць персанальную верыфікацыю, унутраную верыфікацыю асобаў, якія не могуць гэта зрабіць з дапамогай беларускага дзяржаўнага пашпарта ці пашпарта Новай Беларусі. У адказ на гэты запыт вось на 3 гэтых пытання. Першае. Норма правядзення галасавання выключна праз лічбавую платформу. Платформу пераследуе найперш мэту бяспекі выбаршчыкаў, якія знаходзяцца як у Беларусі, так і вымушанай міграцыі. Таму правядзенне трансгранічных выбараў, яно фактычна невозможно, немагчыма без выкарыстання менавіта такіх лічбавых тэхналогій. Таму прыняццё рашэння правядзення выбараў менавіта на лічбавай платформе абумоўлена было вось менавіта гэтымі тлумачэннямі. Норма правядзення верыфікацыі выбаршчыкаў праз лічбавую платформу абумоўлена выключна бяспекай выбаршчыкаў. Гэта галоўнае, што закладалася ў гэтае палажэнне і галоўнае, за што галасавала каардынацыйная рада. Верыфікацыя праз лічбавую платформу, як, дарэчы, гэта было цягам выбараў у 2024 годзе, яна выключае уцечку персанальных дадзеных выбаршчыкаў і проста нівелюе ўплыў чалавечага фактара.
мы перадаем усё па сутнасці на лічбавую платформу, што ў мінулы раз прадэманстравала сваю цалкам эфектыўнасць. Ніякіх уцечак, ніякіх зліваў не было. Таму і ў гэтым палажэнні таксама мы прадугледжвалі менавіта такі падыход. Правядзенне верыфікацыі выбаршчыкаў уручную яно не адпавядае агульнаму сэнсу палажэння аб выбарах у каардынацыйную раду, бо асноўным прыярытэтам выбарчай кампаніі менавіта з'яўляецца бяспека выбаршчыкаў. Тут таксама дадаткова зафіксавана у мемарандуме, якія падпісваюць усе спісы, якія ідуць на выбары ў каардынацыйную раду. А вось сітуацыя, калі трэцім асобам, нават паважанай выбарчай камісіі будзе дадзены доступ да персанальных дадзеных, ствараюцца дадатковыя даволі высокія рызыкі ўцечкі інфармацыі, што можа выклікаць наступствы нават у выглядзе палітычна матываваных крымінальных пераследаў грамадзян, а таксама наступствы палітычнага кшталту аб падрыве даверу як выбарчай камісіі, так і самой працэдуры выбараў у каардынацыйную раду. Сэнс дадзенай нормы менавіта палягаў у тым, каб выбаршчык мог бяспечна рэалізаваць сваё права на свабоднае волевыяўленне без доступа да яго асабістых дадзеных і нейкіх асобаў. Дадаткова хацеў бы зазначыць, нават з юрыдычнага пункту гледжання, што ў палажэнні адсутнічае прамая норма, якая дазваляла бы выбарчай камісіі праводзіць верыфікацыю выбаршчыкаў наўпростава сваімі рукамі. То бок фармальна, з фармальнага пункту гледжання правядзення верыфікацыі выбаршчыка яно не забаронена літаральным зместам палажэння, але ажыццяўленне такіх дзеянняў без прамой нормы будзе ўяўляць сабой ўсё ж такі злоўжыванне правам і парушыць сутнасць і сэнс нормы, якая прадугледжана пунктам 9, пад пунктам 9.3 пункта 9 палажэння аб выбарах у каардынацыйную раду. Дзякуй. Дякую вялікі, спадар спікер. Скажыце, калі ласка, калегі, ці ёсць у вас пытанні да спадара Арцёма Брухана, ці можа яны ёсць дзесьці ў кагосьці падчас трансляцыі ўзнікаюць. Калі ласка, Зміцер Фурманаў, ты ў нас заўжды сочыш за тым, што адбываецца. Калі пытанні паступаюць, то агучвай, калі ласка. Ці ёсць зараз бягучае пытанне да таго, што паведаміў Арцём? Ну, асабіста ад мяне пытанняў няма, але ж у чаціку выказаліся наконт выдачы пашпартоў. Ну, гэта хутчэй не пытанне, а проста каментар, што калі адбудзецца бескаштоўная выдача пашпартоў цяпер, то наступныя вызваленыя будуць патрабаваць роўна такія ж правы, такія ж умовы. Я не магу тут казаць за беларускі пашпартны цэнтр, але калі тыя вызваленыя, у якіх не будзе беларускага дзяржаўнага пашпарта, я думаю, што тут пытанне не звязана ў першую чаргу не з выбарамі, а з дакументам для чалавека, каб яму было прасцей існаваць у вымушанай міграцыі. Таму я думаю, што гэтае пытанне, але паўтаруся, гэта ўжо не рамка маёй кампетэнцыі, але я думаю, у афіцыйнай камунікацыі аб'яднанага пераходнага кабінета будзе пазначана, ці тычыцца гэта менавіта тых, хто зараз толькі вызвалены, дэпартаваны, ці ўсё ж такі гэта норма ці рашэнне пашпартнага цэнтра, ці АПК будзе шырэй. Таму давайте дачакаемся. Але логіку я разумею, падтрымліваю, лічу, што да, калі людзі знаходзяцца ў такіх умовах, ім патрэбна дапамагаць. Дзякуй. Ну, калі пакуль бягучых пытанняў няма, я дадам да таго, што агучыў спадар Брухан, што калі падчас кансультацыі з юрыстам мы запытвалі колькасць такіх палізняволеных, і ён сказаў на прыкладзе вось апошніх двух вялікіх груп вызваленняў, гэта якая была ў верасні і якая была ў снежні. Дык вось падчас вызвалення першай групы там было 13 чалавек, якія былі без пашпартоў. Падчас вызвалення другой групы там больш за 120 чалавек, 121 ці 123, я зараз магу памыліцца, але там колькасць людзей без пашпартоў была да 10 чалавек. Ну, то бок
менш за 10, ну, менш за 10%. То бок, калі беларускі рэжым прымусова дэпартуе беларускіх палізняволеных, гэта не азначае, што ўсе яны без пашпартоў. Наадварот, большасць з іх акурат пашпарты маюць, ну, апрача толькі такіх вельмі медыйных асобаў ці альбо значных там для помсты. Я не ведаю, чым кіруецца беларускі рэжым у гэтым сэнсе. Таксама мы разглядалі пытанне з юрыстам, калі, таму што калі спадар Шалыгін агучваў свае аргументы, ён закранаў момант, што ёсць беларусы, якія па палітычных матывах бягуць з Беларусі, што называецца, лесамі, і яны таксама могуць аказацца без дакументаў. Ён там прыводзіў прыклад ініцыятывы «Дапамога» Наталі Калегавай, нават спасылаўся, агучваў яе імя. Тут таксама юрыст сказаў, што, канешне, ні ў кога, ні ў адной ініцыятывы няма абсалютных і нават блізкіх да абсалютных лічбаў і статыстыкі, але наколькі паказвае практыка, людзі, якія бягуць з Беларусі такім вось нелегальным шляхам, большасць з іх усё ж такі маюць пры сабе дакументы, і калі б гэта было не так, і гэта былі нават не тысячы, а сотні такіх людзей, якія перасякаюць мяжу, дзяржаўную мяжу з Літвой ці з Польшай, гэта ўжо бы адлюстроўвалася ў справаздачах польскіх, літоўскіх памежнікаў, міграцыйных справаздачах таксама. То бок гэта ўжо быў бы не інцыдэнт ці прэцэдэнт, а гэта ўжо была бы плыня нелегальных мігрантаў, на якую бы афіцыйна звярталі ўвагу, і гэта бы транслявалася ў нейкую публічную прастору, таму што гэта ўжо падобна на тое, што адбываецца, калі з Беларусі кантралявана накіроўваюцца сотні людзей там з азіяцкіх краін, напрыклад, каб стварыць праблемы памежным органам Польшы ці Літвы. Вось такія аргументы з таго, што агучана. Зміцер, у цябе... не падалося, што ў цябе рука. Скажыце, калі ласка, калегі, ці ёсць у вас што дадаць ці спытаць па таму, што мы зараз абмеркавалі? Тады дадам, што мы таксама праводзілі кансультацыі з Паўлом Ліберам, і, як я ўжо сказала, Арцём Брухан таксама прысутнічаў на гэтым сазвоні, і мы падымалі пытанні розных відаў верыфікацыі і таксама верыфікацыі па ВНЖ, і гэта акранулася часткі пераносу тэрміна выбараў. Гэта ўжо тады, адназначна так. І таксама былі агучаны аргументы, чаму гэта немагчыма рабіць, таму што, па-першае, у камісіі адпаведна палажэнню такіх паўнамоцтваў няма. Каб стварыць нейкую такую сітуацыю, што камісія прызнала гэтыя выбары несапраўднымі ці там, я не ведаю, пад якойсьці пагрозай, то акурат вось гэтая сітуацыя з тым, што людзі не могуць прагаласаваць па ВНЖ, пад такую прычыну не падпадае, калі ласка, спадар спікер. Дзякуй вялікі. Я бы хацеў яшчэ зазначыць у якасці прыкладу ўсё ж такі нашы мінулыя выбары, на якіх адзіным варыянтам верыфікацыі быў дзяржаўны беларускі пашпарт, нават і пратэрмінаваны, і назіральнікі прызналі гэтыя выбары цалкам адпавядаючымі нормам. Зразумела, што гэта значыць, што аргумент, што права выбаршчыкаў яны будуць пазбаўлены права прыняць удзел у галасаванні, калі у іх няма беларускага пашпарта, яно не адпавядае рэчаіснасці, бо ў гэты раз дададзена будзе магчымасць прагаласаваць яшчэ з дапамогай пашпарта Новай Беларусі. Калі чалавек не мае такога жадання ці не мае інтэнцыі знайсці магчымасць прагаласаваць, то бок гэта ўжо яго рашэнне, але так ці інакш людзі не пазбаўлены права. Таксама хацеў бы зазначыць, што на нацыянальных выбарах
а выборы ў каардынацыйную раду менавіта падпадаюць пад катэгорыю нацыянальных выбараў, агульнанацыянальных выбараў, галасаванне па дакуменце, выданым іншай дзяржавы ў іншых краінах, яно фактычна немагчымае. Мы не можам сабе, напрыклад, уявіць, што на выбарах у Польшы ці Літве можна будзе прагаласаваць па ВНЖ Беларусі, напрыклад. Гэта ўсё ж такі разныя рэчы. І таксама хацеў бы дадаць, што дакументы, вось гэтыя карткі, якія выдаюцца ID, гэта ўсё ж такі дакументы, якія фактычна пацвярджаюць легалізацыю чалавека, але не з'яўляюцца паўнавартасным дакументам, які пацвярджае яго асабістыя дадзены, бо там няма персанальнага вось гэтага нумару, які ёсць у пашпартах. Гэта ўжо такія палітычныя аргументы, якія, мне падаецца, важна агучыць. Вось, таму давайце сыходзіць з таго, моя прапанова, сыходзіць з таго, што у гэтым разам дададзены новыя магчымасці для выбаршчыкаў прыняць удзел, калі у іх ёсць для гэтага жаданне. Калі гэтага жадання няма, то, канешне, будуць заўсёды аргументы, чаму не хочацца, давайце пашырыць, давайце перанесем, але, вяртаючыся да гэтага, палітычнае рашэнне прызначэння даты выбараў было прынята каардынацыйнай радай, у палажэнні таксама наўпроставай нормы пераносе выбараў камісіі няма. Давайце, моя прапанова, гэта прапанова і ў першую чаргу просьба для камісіі, давайце працаваць у гэтых рамках, бо працэс уже фактычна ідзе, мы бачым, што спісы падаюць, заяўкі, і зараз пераносіць гэта таксама ўжо будзе, ну, фактычна частку тых людзей, якія ўжо падалі спіс, да, і нейкім чынам ці парушыць іх правы, ці створыць нероўныя ўмовы. Таму дзякую вялікі за магчымасць выказацца па звароту і па вось гэтых аргументах. Дзякуй вялікі. Ну, я яшчэ дадам, што ўсё ж таки на мінулым пасяджэнні камісія прагаласавала за зацвярджэнне даты выбараў, то бок тут у нас супярэчнасцяў няма, але супярэчнасць невялікая ўзнікла менавіта ў гэтым пункце, дзе было задаволена, таму яго трэба разгледзець. Ну, тут відавочна ўзнікла супярэчнасць, але можа яно і добра, і нават і дзякуй, што так адбылося, таму што мы грунтоўна падышлі, запыталі кансультацыі, і нават калі у нас у саміх, можа, былі там нейкія там сумневы ці што, зараз ёсць адказы на іх уже не проста там ад нас, але таксама і ад людзей, якія непасрэдна, што называецца, профільныя спецыялісты. Скажыце, калі ласка, калегі, калі па гэтым пытанні ёсць яшчэ штосьці, ці мы можам пераходзіць да разгляду другога пытання? Яно трошкі тычыцца і першага, але яно асобна разглядаецца ў нас. Ёсць пытанні па гэтым? Нема, дзякуй, тады рухаемся далей. Другое пытанне – гэта прапанова Петра Маркелова аб ініцыянаванні дыскусіі з тэхнічным правайдерам. Я зараз зачытаю літаральна, працытую, як гэта гучала прапанова. Я прапаную паставіць на галасаванне наступнае. Ініцыяваць дыскусію з тэхнічным правайдерам дзеля магчымасці ўвядзення папярэдняй рэгістрацыі з індывідуальнай верыфікацыяй праз лічбавую платформу пры наяўнасці абгрунтавання і пры наяўнасці фотаздымку пашпарту. Вось такая была прапанова ад Петра Маркелова. Ён яе паставіў на галасаванне, і тады за гэтую прапанову, я тут акцэнтую, не за сам факт таго, што гэта ўжо вырашана, а за прапанову ініцыяваць дыскусію. Чальцы камісіі прагаласавалі, 3 чалавекі прагаласавалі менавіта за тое, каб гэтую дыскусію распачаць. Таму мы сёння гэтае пытанне разглядаем. Для таго, каб гэтая дыскусія адбылася, быў праведзены сазвон з Паўлам Ліберам, дзе мы непасрэдна задавалі яму пытанне вось гэтай, можа, гэта будзе не зусім карэктна выказацца, ручной верыфікацыі, хаця па сутнасці гэта і ёсць ручная верыфікацыя. То бок ідэя Петра Маркелова была ў тым, каб чалавек прыйшоў
у офлайн кропку, дзе прысутнічаюць чальцы камісіі, паказаў там нейкі свой дакумент, чальцы камісіі нейкім чынам гэта спраўдзілі і выдалі яму код, па якім ён змог ужо прагаласаваць, увёл гэты код у платформу і адбылося галасаванне. Ну, такая частковая ручная верыфікацыя. Як ужо было агучана вышэй у адказе Каардынацыйнай рады, і таксама гэта мы прамаўлялі і на самім пасяджэнні, што вось гэты момант ручной верыфікацыі стварае такую колькасць рызыкаў, і у першую чаргу гэтыя рызыкі тычацца асабістых даных людзей, таму што яны адкрываюць магчымасць доступу да іх трэцім асобам у асобах чальцоў камісіі, я не ведаю, ахоўніка, які будзе там побач стаяць, назіральнікаў, якія там будуць прысутнічаць, проста ахвочых людзей. Ну, то бок на ўсіх этапах, па сутнасці, гэтай верыфікацыі ствараюцца дадатковыя рызыкі. І гэта першае. Па-другое, ствараюцца дадатковыя рызыкі для фізічнай чалавечай памылкі, таму што вызначыць там, што называецца на вока, якасць гэтых дакументаў, наколькі чалавек, які іх прынёс, адпавядае там выяве на іх, наколькі гэтыя самі па сабе дакументы з'яўляюцца сапраўднымі, а не на 3D-прынтэры распечатанымі, раздрукаванымі. Ну, то бок, вось вялікая колькасць гэтых пытанняў і сама інфраструктурная настройка, якая патрабуе фізічных высілкаў і працы камісіі у тым ліку, і не толькі камісія, а яшчэ дадатковых людзей, вось яны ствараюць вось гэтую агульную рызыку і немагчымасць верыфікаваць уручную. Калі, калегі, ёсць у вас што дадаць менавіта вось па гэтым пытанні ручной верыфікацыі, таму што сёння яно ў нас яшчэ прагучыць трошкі ў іншай форме, у іншым запыце, тым не менш, можа, у кагосьці ёсць пытанні, сумневы ці дадатковыя аргументы, калі ласка, выказвайцеся. Няма. Калі пытанняў няма, то лічым, што гэтае пытанне мы разглядзелі і свае меркаванні, логіку рашэнняў і логіку немагчымасці я ўжо агучыла. Тады можам пераходзіць да трэцяга пытання. Гэта заява Сяржука Дубіны. Дзякуй вялікі, па-перша, хочу сказаць, спадар Дубіна, за вельмі такія цёплыя словы ў адрас камісіі. Пакуль, шчыра кажучы, з заяўнікаў і з тых, хто да нас звяртаўся, вы першы так цёпла адзываецеся аб нашай працы. Шчыра дзякую вам, канешне. Ну, насамрэч, гэты чалавек з павагай паставіўся і задаў наступнае пытанне. Ну, не задаў пытанне, некарэктна выразілася, прапанаваў разгледзець такую магчымасць. Гэта таксама тычыцца таго, што не ўсе могуць прагаласаваць, не ўсе маюць там дакументы. Ён прапанаваў звярнуцца да фонду Байсол або іншых беларускіх платформаў з ініцыятывай адкрыць мэтавы збор сродкаў на аплату пошліны за выраб пашпартоў Новай Беларусі. Ну, гэта маецца на ўвазе для тых, хто, напрыклад, не падпадае пад катэгорыю палітзняволеных, якія бясплатна атрымаюць. І калі спадар Сяржук пісаў гэты запыт, яшчэ тады не было вось гэтага рашэння, якога спадар спікер агучыў, то ён прапанаваў адкрываць вось такія, фандрайзіць на такія дакументы. Ну, такая, як на маё асабістае меркаванне, вельмі слушная і добрая прапанова. Другое пытанне. У дадатак прапануе разглядзець магчымасць арганізацыі пунктаў фізічнага галасавання у нейкіх хабах, куды вось людзі бы прыхадзілі, і ну, тады мы пра гэту ручную верыфікацыю
акурат з ёй сутыкаемся. Што прапанаваў Сяржук Дубіна? Выбарнік прыходзіць на ўчастак, паказвае сябру камісіі тое, што мае, фотаздымак і гэтак далей, і тады ўжо сябр камісіі вырашае, выдаваць яму ідэнтыфікацыйны код ці не выдаваць. Ну, я думаю, што на гэтае пытанне мы ўжо адказалі досыць грунтоўна. Калі вось ёсць у кагосьці гаспадарства заўвага ці прапанова датычна таго, што чалавек прапануе камісіі арганізоўваць збор, там, напрыклад, на фандрайзіць на байсолі для людзей, якія не маюць магчымасць, напрыклад, аплаціць сабе пашпарт Новай Беларусі, хацелі бы прагаласаваць. Што вы, якія меркаванні на гэты конт вы маеце? Прапанова звярнуцца ў байсол ці ў некую-небудзь яшчэ спецыялізаваную арганізацыю, то бок не да выбарчай камісіі, каб выбарчая камісія не ўдзельнічала ў працэсе фандрайза на што-небудзь вакол пашпарту ці яшчэ што-небудзь. То бок профільная арганізацыя байсол супер, вярнуцца да іх. Ярослаў, калі ласкава, рука. Ці мяне чутно толькі? Зараз так. Ну, я хацеў бы падтрымаць тое, што кажа Лена, і яшчэ па папярэдняму пытанню зрабіць заяву, бо я ад пачатку казаў, што я не гатоў удзельнічаць ні ў якіх працэдурах з ручной верыфікацыі і не гатоў удзельнічаць у мерапрыемствах, дзе прыватныя асобы маюць доступ да персанальных даных. Па збору, які прапануе гаспадар Дубіна, я лічу, што гэта выдатная прапанова, але яна не па адрасе. Гэта не да выбарчай камісіі. Гэта можа арганізаваць сам байсол, гэта могуць арганізаваць выбаршчыкі, грамадзянскія арганізацыі, гэта могуць арганізаваць нават выбарчыя суб'екты, і не воспраняецца. Но гэта не ўваходзіць у мандат камісіі. Таму я думаю, што саму прапанову падтрымаць варта. Мы маглі б даже звярнуцца да байсола там з такой просьбай, але арганізацыя гэтага працэса не на баку камісіі дакладу. Дзякую, Ярослаў. Я таксама падтрымліваю вас, калегі Алена і Ярослаў, што прапанова насамрэч вельмі слушная і прыгожая. І зараз пакуль яшчэ ёсць нават і час, красавік, травень, каб хтосьці неабыякавы ці хтосьці, хто... Калі людзі самі там саромяцца кудысьці звяртацца і адкрываць асабістыя зборы, можна было бы нават гэта арганізаваць камусьці іншаму. Калі ласка, гаспадар Брухан. Паважаная камісія, калі дазволіце, как бы з бюракратычнага досведу можаце перанакіраваць гэты зварот. Я прапановую ў аб'яднаны пераходны кабінет, бо ён курыруе дзейнасць пашпартнага цэнтру, і менавіта пашпартны цэнтр можа звярнуцца да байсола, бо атрымліваць гэты как бы рэсурсы будзе канчаткова вось гэты пашпартны цэнтр. Вось такую логіку я прапаную. Просто перанакіраваць гэты зварот. Дзякуй. Дзякуй, добрая парада. Скажыце, калі ласка, калегі, ці ёсць у каго яшчэ штосьці па гэтым пытанні? Калі няма, то рухаемся далей. У нас да нас на імя выбарчай камісіі поступила заява, мы так разумеем, ад патэнцыйнага выбарчага спіса. Спіс, які складаюць былыя палітзняволеныя, і яны запыталі зараз я просто хочу літаральна агучыць тое, як гучала гэтая заява. Выбарчы суб'ект блок беларускіх палітычных зняволеных беларусы дзеяння, які фармуе выбарчы спіс для ўдзелу у выбарах каардынацыйную раду Беларусі, звяртаецца з просьбай разглядзець магчымасць зніжэння гендернай квоты для дадзенага спісу на ўзроўні 20% менш прадстаўленага полу. Ну і далей ідуць аргументы, што спіс фармуецца з супольнасці беларускіх палітычных зняволеных, таксама людзей непасрэдна звязаных з іх абаронай, падтрымкай і прадстаўніцтвам іх інтарэсаў.
інтарэсаў. І ў сувязі з гэтым гендерная структура магчымых кандыдатаў у значнай ступені абумоўлена фактычнай структурай супольнасці палітвязняў, якая склалася ў выніку палітычных рэпрэсій у Беларусі пасля 2020 года. І паводле дадзеных праваабарончага цэнтру «Вясна» на сакавік бягучага года ў Беларусі за кратамі каля 1140 палітычных зняволеных, з якіх 164 жанчыны, што складае толькі 14% ад агульнай колькасці палітвязняў. Вось на гэтай падставе беларусы дзеяння прасілі выбарчую камісію знізіць для них гендерную квоту. Выбарчая камісія отказала на гэты запыт просьбай даслаць усё ж таки непасрэдна сам спіс і самі дакументы, таму што па сутнасці у нас няма подставаў задавальняць, не задавальняць просьбу ад тых, чыей заявкі мы не маем. Ну, то бок, тое, што вы даслалі ліст, вельмі добры і слушны, і дзякуй, і мы не праігнаравалі яго, і таму мы зараз гэта агучваем таксама на гэтым пасяджэнні, таму што, магчыма, гэтае пытанне тычыцца і іншых спісаў. Гендерная квота вельмі такая непростая рэч, з якой сутыкаецца тых, хто складаюць спісы. Таму, калі ласка, паважаныя спісы, няма нічога страшнага ў тым, каб звярнуцца ў камісію па кансультацыю. Няма нічога страшнага ў тым, каб даслаць свой спіс, і калі ён там чамусьці не адпавядае, яго можна удакладніць, на гэта даецца час, і нават калі вам гэтаму спісу адмаўляюць у бягучым моманце да 31 сакавіка ў рэгістрацыі, у вас ёсць час яшчэ раз падацца і удакладніць і яшчэ раз падацца. То бок гэта такі нармальны працоўны працэс, але калі ласка, не прасіце нас прымаць рашэнне на падставе таго, чаго мы не бачым. Ну, то бок дашліце, калі ласка, ваш спіс, паважаныя палізняволеныя. Мы з павагай ставімся і да вашай сітуацыі, і да ўсяго, і просім, калі ласка, не чакайце, не патрабуйце ад камісіі таго, што немагчыма зрабіць. Мы працуем з дакументамі, і калі гэты запыт праходзіць афіцыйна, тады у нас ёсць афіцыйная падстава яго разглядаць і афіцыйна выносіць рашэнне. Вось пакуль такі мой адказ. Скажыце, калі ласка, калегі, ці ёсць у каго што дадаць? Выказвайцеся. Подарня Алена, вас не чутно. Да, выбачайце, калі ласка. Я хацела сказаць, што калі няма ніякіх заўваг і пытанняў, то мы можам пераходзіць да наступнага пытання, так? Апошняе пытанне – гэта папярэдняя рэгістрацыя выбарчага суб'екта «Еўрапейскі выбар». Нагадаю, што да нас паступілі папярэднія дакументы і заява ад лідара спіса Валера Мацкевіча на рэгістрацыю спіса «Еўрапейскі выбар». Папярэдне, калі камісія вывучыла склад спісу, то мы выявілі, што там акурат гендерныя квоты не выкананыя. І у выпадку з еўрапейскім выбарам найменш прадстаўленым полам, нагадаю, што ў палажэнні аб выбарах напісана, што 40% ад найменш прадстаўленага полу. Это могуць быць і мужчыны, і жанчыны, і вось у выпадку з еўрапейскім выбарам акурат мужчыны былі найменш прадстаўленым полам. Ім трошачкі не хапала мужчын. Таму камісія накіравала запыт да кіраўніцы штаба і да лідара спісу на тое, каб яны удакладнілі свой спіс. І учора еўрапейскі выбар даслаў свой спіс ужо ў новым складзе. Ён абсалютна адпавядае усім патрабаванням. Ну, а іншыя дакументы, як то назва, кантактныя даныя, палітычная праграма спіса, яны даслалі яшчэ адразу. То бок дакументы ад еўрапейскага выбара зараз у камісіі у поўным складзе. Таму на падставе гэтага выбарчая камісія даслала лідару спіса ідэнтыфікацыйны код, які зараз мы просім перадаць ужо чальцам спіса для таго, каб яны кожны паасобку прайшлі індывідуальную верыфікацыю. Для чаго гэта трэба? Для таго, каб кожны чалавек асобна і асабіста даў згоду з тым, што ён згодны з палажэннем аб выбарах, выконваць мемарандум аб выбарах. І таксама
просто персанальную згоду на тое, што ён з'яўляецца дзеючым сябрам гэтага спіса і хоча прымаць удзел у гэтых выбарах. Мы папрасілі спіс «Еўрапейскі выбар» зрабіць гэтую верыфікацыю, даслаць нам адказы да 20 сакавіка. Нагадаю, паважаны «Еўрапейскі выбар», што мы вас не абавязваем гэта рабіць. Насамрэч, у вас ёсць час да 31 гэта зрабіць, але вельмі просім зрабіць гэта раней, таму што калі там будуць узнікаць нейкія бягучыя пытанні, а зараз мы мяркуем, што пачнуць паступаць новыя спісы, то проста выбарчай камісіі будзе вельмі напружаная праца. Таму, калі ласка, калі можна, дасылайце, прахадзіце асабістую верыфікацыю, пасля чаго, калі мы атрымаем усе анкеты сябраў спіса, будзе наступны этап выбарачная верыфікацыя людзей, то бок чальцы камісіі могуць асабіста звязвацца рандомна з сябрамі гэтага спіса для таго, каб удакладніць, ці сапраўды гэты чалавек існуе, ці сапраўды ён даў згоду на удзел. То бок гэта такі дадатковы фільтр, дадатковая праверка, яна праводзіцца абсалютна для ўсіх спісаў аднолькава. Я просто нагадваю, што такі фільтр ёсць, каб вы ведалі, што гэта можа і будзе адбывацца. Паважаныя калегі, ці ёсць у вас нейкія пытанні ці удакладненні па спісу «Еўрапейскі выбар» і таму, што я ўжо агучыла? Так, ёсць толькі не пытанне да гэтага спісу, а проста заклік да патэнцыйных выбарчых суб'ектаў, каб яны як мага хутчэй дасылалі, таму што ўжо тыдзень прайшоў, засталося 2 тыдні, і каб паспець усё ж такі, калі будуць нейкія памылкі ці недакладнасці, у гэты тэрміны укласціцца. Таму яшчэ раз заклікаю, калі ласка, дасылайце свае выбарчыя спісы. Дзякуй. Дзякуй, Зміцер. Я таксама падтрымліваю. Вельмі прашу вас, паважаныя выбарчыя суб'екты, калі вы ўжо маеце каманды, маеце намер, дасылайце свае дакументы, каб не рабіце гэта ў апошні момант, таму што, нагадаю, працэдурна у нас прыём дакументаў заканчваецца 31 сакавіка, потым у нас яшчэ ідзе 3 дні на папярэднюю рэгістрацыю, там 3-4 дні на абскарджванне. Гэта ўжо будзе залежаць ад таго, як будзе адбывацца. Па сутнасці, цягам тыдня мы ўжо павінны прымаць рашэнне аб рэгістрацыі альбо не рэгістрацыі спісаў, а таксама разглядаць абскарджванні, калі такія будуць, калі, напрыклад, кагосьці не зарэгіструюць, спісы будуць скардзі разглядаць. Таму будзе такі вельмі складаны для ўсіх і, я думаю, нервовы час, то, калі ласка, калі вы ўжо маеце намер, то не цягніце, дасылайце. Не ведаю, чым гэта абумоўлена. Шчыра скажу, да мяне там розныя чуткі даходзяць, нават мне пішуць журналісты: «О, да вас ужо там той падаўся, а да вас ужо той падаўся». То бок я, па сутнасці, ад калег-журналістаў даведваюся часам, што хтосьці хоча падавацца. Ніхто, апроч «Еўрапейскага выбара», у выбарчую камісію пакуль свае спісы, на жаль, не дасылалі. Вось пакуль такі апдэйт на бягучы стан. Калегі, ці ёсць у вас нейкія дапаўненні ці заўвагі? Калі дапаўненняў і заўвагаў няма, то я тады скажу, што мы можам і заканчваць сённяшняе пасяджэнне. Разглядзелі мы ўсе пытанні. Вялікі дзякуй спадару спікеру Коардынацыйнай рады, што вы знайшлі час і прысутнічалі тут. І таксама дзякуй вялікі за тое, што вельмі аператыўна рэагуеце на нашы запыты, на нашы пытанні і размяшчаеце інфармацыю. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, паважаныя калегі, сябры камісіі, за сённяшняе пасяджэнне.
І дзякую вялікі ўсім выбарчым спісам, усім неабыякавым. Я таксама заклікаю, падавайцесь, прымайце ўдзел у выбарах у любым выглядзе. Не заставайцеся звонку, не заставайцеся збоку, дапамагайце адзін аднаму. Жыве Беларусь! Жыве вечна. Жыве. Дзякуй, да пабачэння. Дзякуй, да пабачэння.